Вітаю спадарства і запрашаю на навіны па-беларуску і без цэнзуры. У студыі аб'ектыву Ольга Старасціна і галоўнае на сёння. Светлое свято Раства. Приглашали всех, независимо от вероисповедания. Як беларусы адзначаюць каляды. Рэзкі паварот. Больш не будзе кантактаў паміж вышэйшымі дзяржаўнымі чыноўнікамі. Новыя ініцыятывы заходніх палітыкаў. Обяцанки, цацанки. И, скорее всего, задача была какая? Показать хорошее состояние резервов на 1 декабря. Чаму растаюць залатыя горы? Праваслаўныя адзначаюць сёння Раство Хрыстова. Вернікі сустракалі яго ў цэрквах і святкавалі ў прыязнай атмасферы за сямейным сталом. З якім настроем перажываюць беларусы адно з самых галоўных рэлігійных святаў. Ян Бабіцкі. Усё пачынаецца тут, у царкве. Святочная служба мае нагадаць тое, што адбылося ў Бэтлееме больш за 2000 гадоў таму. Наступил радостный и торжественный праздник Рождества Христова. Ликует вся тварь, славя пришедшего в мир Бога во плоти. А кожны вернік свята Раства перажывае і разумее па-рознаму, кожны па-свойму. Один из самых светлых праздников. Всегда стараемся зайти в церковь. Это мне очень великий, и я думаю, что Господь нас вообще слушает нашу молитву. Чувство умиротворенности, внутреннего покоя. На жаль, не ўсе святкуюць каляды ў такім настроі. Для бяздомніка Юрася Раство – гэта найперш надзея знайсці свой дом. Я каждый день с утра молюсь и прошу его помощи. А для тых, хто мае дом, куцця і святочны стол – гэта неад'емныя элементы свята, бо яно звычайна збірае людзей у сямейным коле. Акрамя гэтага, па традыцыі на калядныя пасілкі трэба запрашаць самотных і малазаможных. Усё мае адбывацца ў атмасферы дабрыні і спакою. Чтобы в этот вечер и в следующий праздничный день никто не был обделен вот этим вот домашним теплом. Поэтому приглашали всех, независимо от вероисповедания. А вот более того, обязательно угощали даже домашних животных. Для мастачкі Ірыны Кадзюковай каляды – гэта і натхненне для творчасці. Спроба перакласці на дзіцячую мову неабходнасць дзяліцца дабрынёю нарадзіла вядомы мультфільм «Удивительный ужин в сачельник». Выпадкова разбіты ў святочны вечар слоік са смятанаю і запрашэнне на вячэру братоў меншых. Ну вы даете. Гэта насамрэч сапраўдная калядная гісторыя з дзяцінства мастачкі. Банка раскололась строго на 2 половинки, и осталось вот такое вот море сметаны. Я не думала, что литр сметаны – это действительно такое море. Моя веселая мама сказала, ну вот, а где-то ходят голодные коты, которые вот таким удовольствием съели эту сметану. Ці такое магло здарыцца, гісторыя мае свайго сведку. Забавно то, что человек этого зовут Андрей Санников. Вот мой друг, одноклассник и настоящий свидетель той самой разбитой сметаны. Потому что пока я бегала за котами, он успел прийти в гости и стоял как раз в этой луже, с удивлением смотрел на на эту лужу. Сотні розных калядных гісторыяў насамрэч вядуць да адной. Той, што здарылася ў Бэтлеемскай пячоры, як вераць хрысціяне. І менавіта адтуль яны чэрпаюць прыклад дабрыні і надзеі на лепшы лёс. Ян Бабіцкі, Аб'ектыў. Рыгор Кастусёў з нагоды праваслаўнага Раства звярнуўся з заявою да мітрапаліта Філарэта. Экс-кандыдат на прэзідэнта адзначыў адсутнасць міру і спакою ў Беларусі, ды папрасіў прадстаўніка высокага духавенства ўзняць свой голас у абарону справядлівасці, ды заклікаць улады да спынення рэпрэсіяў. Я незадаволены рэакцыяй праваслаўнай царквы на падзеі, якія адбыліся 19-20 снежня ў Менску. І вось я лічу, што мой зварот да Філарэта будзе штуршком, каб яны ўсё-такі сваю пазіцыю выказалі. У заяве таксама падкрэсліваецца, што бясконцы шэраг ператрусаў, затрыманняў і арыштаў наносіць сур'ёзную шкоду Беларусі, бо расколвае грамадства, разбурае самыя асновы міру і спакою ў краіне. Ідэя звароту да мітрапаліта належыць кіраўніцтву партыі БНФ. Аднак было вырашана, што дасланы ён будзе ад імя экс-кандыдата на прэзідэнта.
Тым часам з'явіліся звесткі пра новыя арышты. Актывістаў Александра Молчанова і Паўла Вінаградова ўзялі пад варту пасля обшукаў у іхных кватэрах. Спецслужбы падазраюць в арганізацыі падзеяў на плошчы Незалежнасці таксама даверана асобу з Саннікава Леаніда Навіцкага, які цяпер знаходзіцца за мяжою. А двух абвінавачаных у арганізацыі падзеяў на плошчы сёння выпусцілі на волю з СІЗА КДБ. Гэта сябры аб'яднанай грамадзянскай партыі Олег Корбан і Анатоль Паўлов, былы прарэктар БДУ. Цягам выбарчай кампаніі яны працавалі ў штабе Ярослава Романчука па Менску і былі ягонымі даверанымі асобамі. Цікаўнасць свету да апошніх падзеяў у Беларусі не згасае. Дзяржсакратар ЗША Гілары Клінтон сустрэлася з беларускімі грамадскімі дзеячамі. Чарговыя заявы з'явіліся і з боку суседняй Польшчы. Падрабязней Сергей Марчык. Падчас апошняй сустрэчы Александра Лукашэнкі з міністрам замежных спраў Польшчы Радославам Сікорскім польскі палітык выказаў надзеі на далейшую лібералізацыю нашай краіны. Мы спадзяемся, што гэтыя выбары будуць лепшыя, чым папярэднія. Спадзяванні не спраўдзіліся і пасля падзеяў 19 снежня падыход польскага вонкава-палітычнага ведомства да ўладаў Беларусі змяніўся. Цяпер, паводле апошняй заявы Сікорскага, Варшава будзе лічыць Александра Лукашэнку прэзідэнтам дэ-факта. А як вынік, ніякіх кантактаў на высокім узроўні паміж польскімі ўладамі і Александрам Лукашэнкам больш не будзе, але не толькі з ім. Больш не будзе кантактаў паміж вышэйшымі дзяржаўнымі чыноўнікамі і таксама, відаць, будзе забаронены ўезд вышэйшага чынавенства Беларусі ў еўрапейскія краіны і Злучаныя Штаты. Зрэшты, цяпер Злучаныя Штаты, якія вынікаў выбараў у Беларусі не прызналі, рыхтуюць план дзеяння ў дачыненні да афіцыйнага Менску. Дзяржсакратар ЗША Гілары Клінтон сустрэлася з прадстаўнікамі беларускай дыяспары і грамадскімі дзеячамі. Мне здаецца, што крокі дзяржаўнага дэпартаменту і афіцыйнага Вашынгтона у бліжэйшай будучыні будуць больш рашучыя, больш цвёрдыя, чым це дагэтуль. Яны все яшчэ натуральна назіраюць сітуацыі і абмяркоўваюць магчымыя варыянты адказу. У прыярытэтах дзярждэпу ЗША вызваленне ўсіх палітычных вязняў у Беларусі, а таксама дапамога пацярпелым 19 снежня. Пра дапамогу пацярпелым кажуць і прадстаўнікі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, што месціцца ў Вільні. Яны гатовыя прыняць студэнтаў, выключаных з беларускіх навучальных установаў паводле палітычных матываў. Первый год их обучения будет, наверное, бесплатным. И, возможно, опять же, это надо рассматривать на конкретных ситуациях, они будут обеспечены стипендией. Зрэшты, тэму стыпендыяў для студэнтаў закранаў днямі і Радослаў Сікорскі, які мае намер прапанаваць еўразвязу ўключыць краіны ўсходняга партнёрства, у тым ліку і Беларусь, у еўрапейскія праграмы студэнцкага абмену. Сергей Марчык, Аб'ектыў. Не сыходзіць беларуская тэма і са старонак замежных медыяў. Самае ўплывовае польскае выданне газеты «Выборча» пры медыяльным партнёрстве нашага тэлеканалу правяла конкурс на найлепшую паштоўку для беларусаў. І сёння на праваслаўнае раство абвесціла вынікі. Найлепшая апынулася паштоўка «Час для вольнасці, час для дэмакратыі, час для Беларусі». Разам з паштоўкамі чытачы газеты «Выборча» дасылалі і свае пажаданні для беларусаў. Браты белорусы, браты европейцы, я жадаю вам душевного спокою, любови, узаемной добрыні. Стойте ў сваёй чалавечай годнасці, нястомныя ад пераходных цяжкасцяў на шляху да свабоды. Няхай Бог вас добраславіць. Нягледзячы на абяцанні ўладаў, эканамічная сітуацыя ў нашай краіне імкліва пагаршаецца. Пра гэта сведчыць і апошняя забарона Нацбанку на авансаванне імпарту коштам беларускіх банкаў. Гэткім чынам дзяржава спрабуе спыніць адток замежнай валюты з краіны. Куды знікаюць нашыя грошы і як улады збіраюцца плаціць па рахунках, высвятляў Валерый Руселек. Меня, в принципе, устраивает тот строй, который у нас есть. И это экономическое положение даже, можно сказать. Яшчэ месяц таму улады Беларусі аптымістычна рапартавалі пра уздым айчыннай эканомікі. Павысіліся заробкі, стыпендыі ды пенсіі. Школьнікам дзе-нідзе нават вярнулі бясплатны праезд у грамадскім транспарце. Перед выборами для того, чтобы демонстрировать рост, которого на самом деле не было, там было несколько бухгалтерских таких ухищрений, в том числе платежи будущих периодов, они переносились там, на месяц, там, на 3 вперед, и фактически, скорее всего, задача была какая? Показать хорошее состояние резервов на 1 декабря.
Аднак выборы і святы мінулі, а таму самы час падлічыць кошт уладнага аптымізму. За апошні год золатавалютныя рэзервы нашай краіны скараціліся амаль на 622 мільёны долараў. Найбольш рэзкі спад адбыўся менавіта за апошні месяц. Пры гэтым кіраўнік Нацбанку Пётр Пракаповіч яшчэ ў лістападзе заяўляў не пра скарачэнне, а пра рост запасаў золата ў краіне. До конца 2010 года яны меліся павялічыцца амаль на 2 мільярды долараў. В ситуации, когда сделать ничего серьезного не получается, приходится эту деятельность изображать. И идет борьба вот именно с потребительским импортом, при том, что если посмотреть вклад потребительского импорта, вот это отрицательное сальдо торгового баланса, которое есть сейчас наша основная проблема, то это менее 10-й доли. Між тым, ужо з 10 студзеня ў Беларусі забараняецца авансаванне імпарту коштам банкаў-рэзідэнтаў. То бок пералічыць грошы за мяжу раней за атрыманне адпаведных тавараў ці паслугаў больш не атрымаецца. За этот год задолженность наших предприятий уже за товары, которые импортировали, выросла на целый $1 миллиард. То есть это затрудняет сейчас для наших предприятий возможности покупки, так сказать, не отдавая старых долгов. Пры гэтым, апроч скарачэння золатавалютных запасаў і росту адмоўнага сальда вонкавага гандлю, па айчыннай эканоміцы балюша б'е і неабходнасць вяртаць ранейшыя крэдыты. Толькі ў першым паўгоддзі летась Беларусі давялося вярнуць амаль 3 мільярды долараў старых пазыкаў. Мы должны вернуть проценты за кредиты, и мы должны вернуть дивиденды тем собственникам капитала, которые вот разместили этот капитал в Беларуси там, в форме прямых иностранных инвестиций. А расійская безмытная нафта, пра якую Медведзеў і Лукашенко дамовіліся яшчэ месяц таму, і на якую складалі ўсе надзеі беларускія праўладныя эканамісты, у Беларусь дагэтуль не пацякла. А таму апошнія надзеі па-ранейшаму растаюць разам з залатымі рэзервамі. Валер Руселік, Аб'ектыў. Заставайцеся з аб'ектывам, і ў наступнай частцы выдання вы яшчэ пабачыце. Супраць волі народу. Ці ўгаворваць Назарбаева падоўжыць паўнамоцтвы. Свята мільёнаў людзей. Раство ў розных краінах свету. Больш за 3 мільёны подпісаў сабралі ў Казахстане дзеля правядзення рэферэндуму, мэта якога пакінуць Нурсултана Назарбаева на пасадзе прэзідэнта да 2020 года без правядзення выбараў. Сёння ж апублікавалі ўказ прэзідэнта, у якім Назарбаев адхіляе гэтую ініцыятыву. Але правядзенне рэферэндуму ўсё яшчэ магчымае. Палітычную сітуацыю ў Казахстане Аб'ектыву пракаментавала эксперт польскага фонду «Адкрыты дыялог» па Цэнтральнай Азіі Людмила Козловская. Оппозиционные телеканалы, оппозиционные ресурсы, они все блокируются. Вообще инакомыслие преследуется. Особенно после закона о лидере нации это особенно видно. Закон о лидере нации был принят летом 2010 года, который говорит о том, что с этого момента Назарбаев и все его члены семьи, они считаются фактически неприкасаемыми лицами на уровне царей, что-то в этом духе. То есть, по сути, он создает свою монархию, даже не абсолютную монархию, если так можно сказать, только понятное дело, что это азиатский вариант. Угоршчына афіцыйна пераняла старшынства ў еўразвязе. І гэта нягледзячы на ўвядзенне ёю напярэдадні новага закону аб медыях, які моцна скрытыкавалі краіны Аб'яднанай Еўропы. Пра гэтую ды іншыя падзеі ў свеце ў аглядзе ад Ганны Масюк. У Будапешце прайшла святочная цырымонія перадачы в Угоршчыне старшынёўства ў еўразвязе. У імпрэзе ўзялі ўдзел прэм'ер-міністр краіны Віктор Орбан і старшыня еўракамісіі Жозе Мануэл Барозу. Напярэдадні Віктор Орбан заявіў, што Угоршчына гатовая змяніць новы закон аб медыях, калі гэтага запатрабуе кіраўніцтва еўразвязу. На меркаванні шматлікіх крытыкаў апошнія змены ў праве істотна абмяжоўваюць свабоду слова ў Угоршчыне. У Нямецчыне прыпынілась дзейнасць большасць як 4700 фермаў пасля таго, як у корм для птушак трапіў дыяксін. Улады краіны прызнаюць, што перавышэнне нормы канцэрагеннага рэчыва ў птушыным корме выявілі яшчэ летась у сакавіку. Аднак тады трывогі не абвесцілі. Гаспадаркам, якія трапілі ў чорны спіс, забаранілі прадаваць сваю прадукцыю, пакуль эксперты не ўпэўняцца, што яна не ўтрымлівае таксічных рэчываў. Як стала вядома, больш за 100 000 яек было экспартавана ў Галандыю і Брытанію.
Арнітолагі Швецыі выявілі прычыну масавай гібелі птушак у горадзе Фелькоппинг. Навукоўцы сцвярджаюць, што галкі загінулі ад знешніх пашкоджанняў. Аднак яны не гатовыя назваць прычыну такога сутыкнення. У медыях, напрыклад, з'явілася версія пра грузавік, які мог пераехаць птушак, калі яны клявалі соль на дарозе. Увесь тыдзень тэма загадкавага мору сярод птушак і не толькі не сыходзіць са старонак газет і тэлекранаў. Каля 3000 птушак загінулі ў амерыканскіх штатах Арканзас і Лузіяна. У штаце Арканзас таксама зафіксавалі масавы мор рыб, які здарыўся 30 снежня за дзень да гібелі птушак. Лідеры краінаў Лацінскай Амерыкі ставяць пад сумнеў заявы кітайскага кіраўніцтва пра будаванне раўнапраўных адносінаў. Такую інфармацыю сёння распаўсюдзілі мексіканскія медыа, спасылаючыся на рассакрэчаныя дакументы, апублікаваныя на сайце Wikileaks. Згодна дакументам, такія высновы кіраўнікі краінаў Лацінскай Амерыкі зрабілі пасля таго, як ім у 2009 годзе нанеслі візіт віцэ-прэм'ер Кітаю Сі Цзіньпін і віцэ-прэм'ер краіны Хуэн Лян Юй. Таксама краіны Лацінскай Амерыкі ўсхваляваныя ўзмацненнем уплыву Кітаю ў рэгіёне, мэтай якога ўсталяванне кантролю над сусветным рынкам сыравіны. Амерыканская авіякампанія «Дельта» адмовілася ўзяць на борт самалёта маладзёвую зборную Расіі па хакею, якая напярэдадні перамагла ў чэмпіянаце свету. Як паведамляюць амерыканскія газеты, некаторыя хакеісты былі п'янымі. Спартоўцы мусілі ляцець з Бафала да Атланты, адкуль планавалі накіравацца ў Маскву. Расійскай зборнай далі месца на адным з наступных рэйсаў. Ганна Масюк, Аб'ектыў. Больш за 100 мільёнаў чалавек ва ўсім свеце адзначаюць сёння Раство паводле праваслаўнай традыцыі. Вернікі ў розных кутках зямлі прыйшлі ў бажніцы, каб паўдзельнічаць ва ўрачыстых набажэнствах. Але не паўсюль яны змаглі пачувацца ў бяспецы. Мар'яна Чарняева. Вось такая чарга вернікаў утварылася каля галоўнай праваслаўнай бажніцы ў Маскве. Паслухаць казань патрыярха Кірыла прыйшлі каля 5000 чалавек. Сярод іх былі прэзідэнт Дмітрый Мядзведзеў з жонкаю Святланаю. Праваслаўная вера ў Расіі асноўная. Яе вызнаюць каля 70% расіянаў. Большасць людзей спавядае праваслаўе і ва ўкраіне. У цэнтры Кіева сабраліся тысячы вернікаў, каб разам сустрэць адно з галоўных праваслаўных святаў і пачаставацца куццёю. 70 кілаграмаў гэтай традыцыйнай святочнай стравы на аснове пшанічнай крупы прыгатавалі кухары для ўсіх тых, хто прыйшоў на Майдан. Але не ўсюды каляды прайшлі ў мірнай атмасферы. У Егіпце ўлады ўзмацнілі ахову ўсіх копцкіх святыняў. На такі крок яны пайшлі, каб папярэдзіць паўтарэнне тэракту, што адбыўся 1 снежня каля бажніцы коптаў у Александрыі. На знак салідарнасці з коптамі сёлетнія каляды разам з імі адзначылі таксама егіпцяне, якія спавядаюць іншыя рэлігіі. А праваслаўныя жыхары Турцыі каляды адсвяткавалі не толькі ўрачыстую малітваю, але і купаннем у халоднай вадзе Басфору. Патрыярх Варфаламей паводле візантыйскай традыцыі кінуў у ваду распяцце, пасля чаго група праваслаўных вернікаў паспяшалася выратаваць яго з вады. Першым даплыў да распяцця грэк, які ўрачыста вярнуў крыж патрыярху. Мар'яна Чарняева, Аб'ектыў. А напрыканцы выдання прагноз надвор'я на выходныя. У суботу ў Беларусь па-ранейшаму будзе паступаць цёплае паветра з паўднёвага захаду. Чакаецца хмарнае надвор'е. На большай частцы краіны пройдуць ападкі ў выглядзе мокрага снегу і дажджу. У Віцебску слупкі тэрмометраў пакажуць -2. У Магілёве, Мінску і Гомлі на градус цяплей, а ў горадні і Берасці плюсавая тэмпература 1 і 2 градусы адпаведна. Вецер паўднёвы няmoцны, месцамі мацнейшы. Атмасферны ціск складзе 765 мм ртутнага слупка. У нядзелю надвор'е таксама будуць вызначаць франтальныя раздзелы, якія перамяшчаюцца з паўднёвага захаду Еўропы. Захаваецца сырое з ападкамі надвор'я. Месцамі туман, на дарогах галалёд. Каля нуля будзе ў большасці абласных цэнтраў краіны: Магілёве, Віцебску, Гомлі ды Мінску. У горадні і Берасці тэмпература на градус вышэй, +1. Атмасферны ціск складзе 762 мм ртутнага слупка. Выданне працягне Дмітрый Суханович з аглядам апошніх спартовых падзеяў. Я ж ад імя рэдакцыі Аб'ектыву віншую вас з Раством і жадаю вам у гэты святочны вечар веры, надзеі і дабрыні. Сустрэнемся заўтра.
Час на спорт у объективе. Добрый вечер. Юниорская сборная Беларуси не здолела позмагаться за медали на международном футбольном турнире «Меморіалі Гранаткіна». У апошнім матчы групповой стадии, каб трапіць у фінал, нашим хлопцам трэба было перамагаць украінца. У выніку мы саступілі ў сухую 0-3. Таким чынам, заняўшы трэці радок у групе, у нядзелю беларусы пазмагаюцца за агульнае 5-е месца з камандай Латвіі. У другім матчы запар вызначаецца закінутымі шайбамі Михаил Грабоўскі, які ў чарговым двубоі НХЛ зрабіў унёсак у булітную перамогу свайго Таронта ў супрацьстаянні з Сент-Луісам. Гэта была юбілейная 3000-я сустрэча аднаго з самых папулярных клубоў НХЛ. Маюцца на ўвазе кляновыя лісткі. Калі на пачатку трэцяга перыяду Філ Кэсл зрабіў лік 5-2 на карысць Таронта, здавалася, што перамога ўжо будзе за імі. Аднак не прайшло 6 хвілінаў, калі важкая перавага кляновых лісткоў стала мінімальную, а потым і ўвогуле растаяла. Нічыя 5-5. Овертайм не выявіў пераможца, у серыі булітаў, адзін з іх дакладна выканаў Грабоўскі, удача была на баку Таронта. Форвард Нэшвілу Сергей Касіцын закінуў шайбу і зрабіў 2 галявыя пасы ў пераможным выязным матчы з Лос-Анджелесам. Тут ягоны клуб святкаваў вікторыю 5-2. А вось яскрава пачаўшы сезон Андрей Касіцын з Монрэалю не набірае выніковых пунктаў ўжо 5-й матч запар. Канадыенц у чарговым матчы туру толькі ў серыі булітаў здолелі нанесці паразу лідару ўсходняй канферэнцыі Пітсбургу 2-1. Завершыўся групавы этап міжнароднага тэніснага турніру Кубак Гопмана. Зборная Сербіі, якая па выніках папярэдняга раунду забяспечыла сабе месца ў фінале, не зможа ўзяць удзел у галоўным старце. Прычына таму – траўма Анны Івановича па правілах спаборніцтваў, замены ўдзельнікаў у фінале забароненыя. Я вельмі расчараваная гэтымі абставінамі. Прайсці всю турнірную лесвіцу і дабрацца да фіналу, а потым не згуляць там з-за траўмы. Гэта неверагодна, але спорт ёсць спорт. Спадзяюся, што бліжэйшым часам паспею аднавіцца, набраць форму і згуляць на адкрытым чэмпіянаце Аўстраліі. Такім чынам, зборную Сербіі ў фінале заменіць каманда Бельгіі, якая заняла другое месца ў гэтым квартэце. З другой чацвёркі за пуцёўку ў галоўны старт змагаліся каманды Злучаных Штатаў Амерыкі і Францыі. Прычым амерыканцам, каб трапіць туды, трэба было выгуляць толькі адну сустрэчу. З гэтаю задачай яны справіліся з першай спробы. Беттані Мэтэк Сэнс у першым сэце нанесла паразу прадстаўніцы Вялікай Брытаніі Лоры Робсон з лікам 6-4. А ў другой партыі была больш пераканальнаю 6-2. З такімі ж лічбамі на табло Энді Мэрэй у наступным двубоі перамог Джона Ізнера, а парны мікс скончыўся вікторыяй амерыканцаў, прычым яны святкавалі перамогу ў двух сетах з аднолькавымі 6-0. Беларускія біятланісткі заваявалі бронзавыя медалі ў эстафетнай гонцы на 4-м этапе Кубка свету ў нямецкім Обергофе. Наш квартэт у складзе Надзеі Скардзіны, Дар'і Домрачавай, Надзеі Пісаравай, Людмілы Калінчык, затраціўшы 13 дадатковых патронаў пры адным штрафным коле, фінішаваў трэцім, адстаўшы ад пераможцы шведак на 1 хвіліну 13 секунд. Срэбны медаль дастаўся французскім лыжніцам са стрэльбаю, а сёння ў мужчынскай спрынтарскай гонцы найлепшы вынік з беларусаў паказаў Уладзімір Аленішка, у яго толькі 50-е месца, першынстваў тут нарвежец Тар'ей Бё. І на гэтым усё, пабачымся заўтра.